Рэлакс-праграма ў Белдзяржфілармоніі уяўляла сабой новы фармат класічнага канцэрта. Ён складаўся з дзвюх частак. У першай гледачы пазнаёміліся з тэрапеўтычнымі якасцямі музычных інструментаў і тэорыі гукавых скульптур, а ў другой адчулі, як уплывае музыка на арганізм чалавека. Мы сами удивлены были, когда человек выходил после наших концертов музыкотерапии и говорил: «Ой, у меня перестала болеть голова, ой, у меня перестало там что-то еще, ой, мне стало лучше, я отдохну». И даже я, как артист, который исполняет на фортепиано, на рояле эти концерты, я на них сам отдыхаю. Падчас канцэрта «Музыкатэрапія праз класіку» творы Баха, Бетховена, Дебюсі гучалі як у выкананні традыцыйных флейты, арфы і раяля, так і гукатэрапеўтычных інструментаў, тыбецкіх чаш, званочкаў, чакрафонаў. Музыканты, якія атрымалі класічную адукацыю, прыйшлі да гэтых экзатычных інструментаў рознымі шляхамі. В какой-то момент я захотела делать людям что-то полезное. И захотела это делать через музыку, раз уж так случилось, что я ее хорошо понимаю и чувствую. Да? И вот таким вот путем я и пришла к тому, чем я занимаюсь. Это звуковой массаж, в частности. Да, вот этими поющими чашами можно делать массаж, можно использовать и другие инструменты и таким образом приводить к человеку к более гармоничному состоянию. Гледачы адзначылі, што ў гэты вечар гучала нават цішыня. А тых, хто не змог патрапіць у Белдзяржфілармонію, на музыкатэрапеўтычныя канцэрты запрашаюць цяпер кожны аўторак.